Привітання! Сьогодні у нас великий загородний пробіг по проселковым стежкам. І самое доброе, що старт в гэтым месці, на полуострове, куди не кінь очі. Вода. Ось і в гэтым годзе мы сустрэлі гэтыя мало кому знакомые таймнейшие кветки. Вау! Які цуд. Яблыня уся скрозь чырвоных яблыках. Як же гэта дзічка. Натуральны цуд. А ось што за гэты куст, я не ведаю. Да. Ось і лес. Невеличкі, але сапраўдны. На дворі сёння ўранку была смуга. Ледзь не імжыў дождж. Зараз хмарна, але суха. Вось мы і ў чаканых палях. Вецер дзьме, але бегчы зусім не холадна. Я нават рызыкнуў зняць майку. Зрэшты, з голым торсам я працягваю бегаць цяпер па раніцах свае паўгадзіны. Гэта не гледзячы на 10-градусную прахалоду. Вырашыў пагартавацца. Вось ізноў глядзі, якія высачэнныя прыгожыя кветкі. У верасні ўсё ўжо адцвітае, а гэта жоўтыя, як у сланечнікаў. Вось як атрымліваецца, калі залазіць у зараснікі траў. Усе красоўкі калючках ад чартапалоху. Сённяшні прасёлкавы прабег па адным з трох маіх любімых палявых маршрутаў. Кахаю згорысты рэльеф, а яшчэ тут такія маляўнічыя лэпы, ну як быццам сталёвыя дубы. Сёння ў нас прабег для рэлаксацыі. Можна бегчы ў камфортным тэмпе і разглядаць маляўнічае наваколле. Але самае галоўнае ў сённяшнім прабегу, што можна адчуць сябе першапраходнікам. Бо калі трапляеш высачэнныя зараснікі кукурузы, то робішся такім маленькім. Три гадзіны ззаду. Выдатны прабег. Свеціць яркая сонейка. І зусім не верыцца, што сёння апошні дзень лета. Так, завтра 1 верасня. А ў мяне на сёння весь фільм. Жыві ярка. Пакуль. До побачэння.